Хей, геймеркі і геймеры, як настрой? Ці вы ўжо чулі пра новую гульню ад былых распрацоўшчыкаў CDR Projekt? Я прачнулася і заўважыла, што ў тиктоку просто тонна ажыятажу з этой нагоды. Дарэчы, калі вы яшчэ не падпісаны на тикток старонку, вы можете зрабіць гэта, ссылка будзе пакінута ў апісанні. Я абяцаю пачаць рабіць шорцы, калі з'явіцца час. Але зараз да справы. Ажыятаж гульні выклікалі не толькі імёны стваральцаў, але і адна з яе цікавых механік. Сама гульня называецца The Blood of Dawnwalker, як вы ўжо зразумелі з назвы гэтае відэа. І мы будзем гуляць за самого Dawnwalkera. Это істота, якая напалову чалавек, а напалову вампір. Яго мэта — гэта выратаваць сваю сям'ю. Але ёсць нюанс. На гэта ў героя будзе 30 дзён і 30 начэй. Але не нашага часу, а часу персонажа. Так што напружанне будзе гарантавана. Гэтая механіка ў экшн-РПГ выглядае сапраўды нечакана. Распрацоўшчыкі абяцаюць, што будзе складана адрозніць асноўны квест ад другасных, а таксама, што нельга будзе выканаць усе задання за адведзены час. Гэта значыць, што кожнае праходжанне гэтай гульні будзе па-свойму адметным у залежнасці ад выбару гульца, бо зрабіць усе місіі за адведзены час проста немагчыма. Ад дня ці ночы таксама будуць залежаць здольнасці нашага персонажа, што таксама можа паўплываць на некаторыя квесты і іх вынікі. Гучыць крута, але ці атрымаецца у распрацоўшчыкаў зрабіць все так цікава і разнастайна, як яны абяцаюць. Паглядзім, калі выйдзе гульня. Але зараз я прапаную вам паглядзець разам трэйлер і абмеркаваць яго ў каментарах. Паехалі! Трэйлер доўжыцца 4 хвіліны. Нічога сабе. 17+. Пафлексілі тым, што з ведзьмаром звязаны. 1347 год. Вось мы ратуем, напэўна, сваё дзіця. Могілкі. Так, мы станем гэтым Dawnwalker'ам, напэўна, нешта тут адбудзецца. Даволі малады хлопец. За што? Яна хворая. Roderick, remind me, did I make an exception for children? No, sire. No. That would have been foolish, would it not? They spread the plague just as well as adults. And there's only one way to stamp out this sickness. No! Ну, такую колькасць мы не пераможам. Not just a runner, but a fighter too. О, яго цікавы строй. We met under a different moon. Things might have ended there. Яго выратавае вампір. Не так сабе, дзяўчата, мы вампіраў прадстаўляем. А іх некалькі. Да, нейкая банда вампіраў. Ну вось той з длиннымі валасамі быў нічога. Вампіры, канешне, больш такія сярэднявечныя, страшныя, з нейкімі дзіўнымі здольнасцямі. My sister. She needs help. Fast. Please, let us pass through. I beg of you. Please. Please. І што? Яна яго проста зірнуў, і ён... Што? А ён вылечыць яе сваёй крывёй? І ў яе зацягнуліся усе гэтыя ранкі. How? I am life. I am death.
Ён галоўны. I have been Отрем watching your является. little valley. Pestilence, famine, killing. Blood spilled carelessly, like water. Things will be different now. Як яны будуть по-іншому. For all of you. Свету патрэбна то, чаго ён баіцца. Ну вось мы і сталі адным з іх. Дзень і ноч. Тут таксама ёсць гэтая тема у гэтай штучкі, эмблемкі. Вось так вось, я так разумею, гэта канец. Ой. Ну, тады мы сканчваем. Буду рада пабачыць вашы каментары пад гэтым відэа і да сустрэчы.